У Черкаському районі 13 липня відбувся міжрегіональний конкурс народних пісень «З віку у вік». Його зладили третім разом на відомий на усьому Гільошину криниці «Бразгун» для вёски Нарки. У конкурсі беруть удел десяток народних колективів з 7 сільських районів в області. Каля сотні удільників співали для «Бразгуна» місцевий фольклор. Назва гэтай чэрыкаўскай крыніцы паходзіць ад таго, што яна за мінулымі часамі моцна бразгацела. Для мясцовых людзей яна стала асаблівым месцам. І ў наш час штогод на крыніцы Бразгун праходзіць старажытны абрад у гонар святых Пятра і Паўла, на які традыцыйна збіраюцца паломнікі. У гэты дзень пераносяць свечку і вясковы абраз. Адбываецца царкоўнае асвячэнне вады. Паводле традыцыі трэба тройчы прайсці пад абразом Пятра і Паўла для ўмацавання здароўя. Людзі п'юць ваду, якую лічаць гаючай, ходзяць па крыніцы басанож. Некалькі гадоў таму абрад Бразгун прызнаны нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі. Абрад завяршае гулянне на лясной паляне, частка якога і стаў міжрэгіянальны конкурс народных песень. Ніводны калектыў не застаўся без дыплому і падарункаў ад Черкаўскага района.